Вітаю, вы на канале Радыёрацыя, і гэта галоўныя навіны тыдня. Рация. Пакуль у Беларусі працягваюць казаць пра стабільнасць, вакол нашай краіны адбываюцца падзеі, якія ўсё цяжэй назваць выпадковымі. Польскі прэм'ер Дональд Туск заяўляе, што найбліжэйшыя месяцы могуць стаць крытычнымі. Паводле яго слоў, Польшча ўжо рыхтуецца да розных сцэнароў і атрымлівае трывожную інфармацыю ад сваіх саюзнікаў. Паводле крыніц разглядаюцца некалькі магчымых сцэнароў. Атака беспілотнікамі па аб'ектах крытычнай інфраструктуры, імітацыя паветранай атакі для праверкі рэакцыі сістэм СПА і найбольш жорсткі сцэнар – гэта гібрыдная правакацыя ў памежным раёне або нават кароткатэрміновае ўзброенае ўварванне. Паводле інфармацыі выданняў, Масква можа паспрабаваць прадставіць такі інцыдэнт як выпадковае парушэнне мяжы або тэхнічны збой. У той жа час з'яўляюцца паведамленні пра вяртанне ў Польшчу каля 4000 амерыканскіх вайскоўцаў, пра далейшае ўмацаванне ўсходняга флангу НАТО і разгортвання сотняў танкаў «Абрамс». І тут узнікаюць пытанні. Калі пагрозы сапраўды няма, то навошта вяртаць дадатковыя падраздзяленні? Чаму менавіта цяпер узмацняецца ўсходні фланг НАТО? Пра якія рызыкі кажуць польскія ўлады? І ці сапраўды найбліжэйшыя месяцы могуць стаць вызначальнымі для ўсяго нашага рэгіёна, бо Польшча сёння гэта ўжо не проста суседняя дзяржава, гэта галоўны лагістычны цэнтр падтрымкі ўкраіны і адзін з ключавых элементаў сістэмы бяспекі НАТО ў Еўропе. А што ўсё гэта азначае для Беларусі? Ці павялічваецца рызыка для нашага рэгіёна? І як гэтыя падзеі могуць паўплываць на бяспеку, эканоміку і палітычную сітуацыю ў нашай краіне? На гэты конт выказаўся вайсковы эксперт Сергей Бульба. Ну, на маё разуменне, калі ўжо амерыканцы папярэджваюць, я нагадаю, яны папярэджвалі і украінцаў у 22-м. Але ж Украіна тады так паставілася да гэтага, мы разумеем, як паставілася, што маем, то маем. То на сённяшні дзень Польша больш дбайна ставіцца да такой інфармацыі. І я так разумею, што Расія ўсё ж такі паспрабуе у рамках аднаўлення свайго Савецкага Саюза ўсё ж такі Прыбалтыку прыбраць для сваіх боку, вот у чым сэнс. І якраз тут асцерагаюцца аналітыкі, што Польша можа заняць пазіцыю ў бок адысці, сказаўшы, што это не наша вайна. Вот это насцярожвае, разумееце? Кіраўнік офісу прэзідэнта ўкраіны Кірыл Буданаў заявіў, што на гэты момант не бачыць пагрозы наступу з боку Беларусі. Пра гэта ён сказаў у інтэрв'ю РБК Украіна. Паводле Буданава, Менск пачуў перасцярогі Кіева, а адкрыццё яшчэ аднаго фронту не адпавядае інтарэсам ні ўкраіны, ні самой Беларусі. Буданаў таксама адзначыў, што вайна супраць Украіны стала б для Беларусі крахам. Паводле яго слоў, у такім выпадку Мінск апынуўся б пад яшчэ большым ціскам з боку Расіі, а таксама атрымаў бы жорсткі адказ Украіны. Буданаў падкрэсліў, што цяпер не бачыць прыкмет не толькі наземнага наступу з беларускай тэрыторыі, але і іншых непасрэдных пагроз. Аднак разам з тым у Беларусі працягваюцца вучэнні. Яны праходзяць у Берасцейскай вобласці побач з мяжой Украіны і Польшчы. Аб гэтым паведамляе прэс-служба Міністэрства абароны. Зборы на тэрыторыі Маларыцкага і Драгічынскага раёнаў пройдуць 7 па 31 ліпеня. За гэтыя 25 дзён асноўная ўвага будзе нададзеная адпрацоўцы задач тэрытарыяльнай абароны ў ходзе рэалізацыі захадаў ваеннага становішча з адпрацоўкай пытанняў абароны асабовага складу і аб'ектаў ад дронаў. На гэтым тыдні стала вядома, што Канстытуцыйны суд Казахстана пастанавіў, што пасля уступлення ў сілу новай канстытуцыі прэзідэнцкія тэрміны Касыма-Жомарта Такаева не ўлічваюцца. Такім чынам, дзейны кіраўнік дзяржавы атрымаў магчымасць зноў балатавацца на прэзідэнцкіх выбарах. Новая канстытуцыя набыла моц 1 ліпеня. Суд растлумачыў, што пры прымяненні новых канстытуцыйных нормаў не ўлічваюцца тэрміны знаходжання на вышэйшых дзяржаўных пасадах у перыяд дзеяння папярэдняй рэдакцыі асноўнага закона. Касым-Жомарт Такаев узначальвае Казахстан з 2019 года. Пасля канстытуцыйнай рэформы 2022 года ў краіне быў уведзены адзін 7гадовы прэзідэнцкі тэрмін без права перавыбрання, і паўнамоцтвы Такаева павінны былі завяршыцца ў 2029 годзе. Цяпер рашэнне Канстытуцыйнага суда адкрывае яму магчымасць зноў удзельнічаць у прэзідэнцкіх выбарах. Усе дыктатары дзейнічаюць аднолькава. Лукашенко абнуліў свой тэрмін у 1996 годзе, а пазней на рэферэндуме 2004 года атрымаў магчымасць знаходзіцца пры ўладзе бясконца. Путін
Байден у 2020. Тэрмін Трампа заканчваецца ў 2029 годзе, але ці паспрабуе ён знайсці шлях, каб застацца ва ўладзе, гэта пытанне. Беларусь апынулася на дэмаграфічным дне Еўропы. Белстат апублікаваў новыя дэмаграфічныя дадзеныя, якія выглядаюць сапраўды трывожна. У 2025 годзе сумарны каэфіцыент нараджальнасці ў Беларусі склаў адно дзіця на адну жанчыну. Гэта адзін з самых нізкіх паказчыкаў у свеце і значна ніжэй за ўзровень 2,1 неабходны для простага ўзнаўлення насельніцтва. Лічбы паказваюць яшчэ больш рэзкае падзенне, калі ў 2019 годзе ў Беларусі нарадзілася 87 602 дзіцяці, то ў 2025 годзе толькі 54 257. Гэта амаль на 40% менш усяго за 6 гадоў. Асобна вылучаецца Менск. Паводле афіцыйнай статыстыкі ў сталіцы ў 25 годзе нарадзіліся 9543 дзіцяці, прыкладна ўдвая менш, чым яшчэ некалькі гадоў таму. Безумоўна, падзенне нараджальнасці сёння назіраецца ў многіх краінах Еўропы і Азіі, але ў Беларусі маштаб і хуткасць гэтых змен выглядаюць асабліва рэзкімі. Аднымі толькі агульнасусветнымі дэмаграфічнымі працэсамі гэта растлумачыць складана, а што стаіць за гэтымі лічбамі? Масавая міграцыя маладых людзей, атмасфера няпэўнасці і страху, эканамічныя цяжкасці, змена жыццёвых прыярытэтаў, а можа ўсё гэта разам? Галоўнае пытанне нават не ў тым, чаму сёння нараджаецца менш дзяцей. Галоўнае, што будзе праз 10-20 гадоў. Хто будзе працаваць, плаціць падаткі, падтрымліваць пенсійную сістэму і развіваць краіну, калі дзяцей становіцца ўсё менш з кожным годам. Дэмаграфія гэта не пра палітыку, гэта пра будучыню. І сённяшнія лічбы сведчаць пра тое, што Беларусь уваходзіць у перыяд вельмі сур'ёзных дэмаграфічных выклікаў, наступствы якіх будуць адчувацца многія дзесяцігоддзі. А тым часам Лукашенка запрашае узбекаў у Беларусь. Ну, паглядзім, што там будзе далей. Пішыце, што думаеце ў каментарах. 26 гадоў таму 7 ліпеня 2000 года ў Менску знік аператар і журналіст Дзмітрый Завадскі. У той дзень ён накіраваўся ў нацыянальны аэрапорт Мінск сустрэць свайго калегу і сябра Паўла Шарамета. Але не прыйшоў на сустрэчу, яго службовую машыну пазней знайшлі ў аэрапорце, а самога Завадскага больш ніхто не бачыў. У 2002 годзе суд прызнаў вінаватымі ў яго выкраданні былых супрацоўнікаў спецпадраздзялення Мус-Алмаз, але абставіны знікнення і лёс Завадскага да канца не высветлены. Яго цела так і не было знойдзена. Гісторыя з недакуркам, кінутым у Менску на Нямізе. Спачатку ў сацыяльных сетках і некаторых публікацыях яго называлі расіянінам, госцем з Расіі, аднак пазней з'явілася удакладненне. Паводле матэрыялаў суда гэта быў 18-гатовы жыхар Гарадзенскай вобласці, які прыехаў у Менск разам з маці да сваякоў. А цяпер узнікае пытанне, ці правільна, што чалавека пакаралі 15 суткамі арышту за такое нахабства, выкінуты на вуліцу недакурак і грубы адказ на заўвагу. Ці з іншага боку, у сучаснай Беларусі, дзе многія лічаць сілавыя структуры датычнымі да палітычных рэпрэсій, не варта якім-небудзь чынам звяртацца па дапамогу да міліцэйскіх органаў. А што вы думаеце на гэты конт? У Гомлі ў фірмовай краме кандытарскай фабрыкі «Спартак» заўважылі незвычайныя салодкія наборы. А адзін з іх выкананы ў выглядзе абоймы з кулямі, другі ў форме ваеннага самалёта. Фабрыка сапраўды выпускае серыю шакаладных вырабаў у ваеннай тэматыцы. Гэта выклікала дыскусію, ці, дарэчы, выкарыстоўваць ваенную сімволіку ў дзіцячых і сувенірных салодкасцях ва умовах, калі побач працягваецца вайна. І галоўнае пытанне, дзе заканчваецца дызайнерская ідэя і пачынаецца нармалізацыя ваеннай рыторыкі ў паўсядзённым жыцці. Вось якія навінкі ад брэсцкага панчошнага камбіната і камунаркі. Іх ужо можна знайсці ў фірмовых крамах брэсцкія. А вось гэта ўжо прыгожа і крэатыўна, як мне падаецца. А вам што больш падабаецца? Пішыце ў каментарах. Заўтра, 11 ліпеня, дзень памяці Алеся Пушкіна, беларускага мастака, перформера,
манументаліста і палітвязня. Па некаторых дадзеных ён памёр ноччу з 10 на 11 ліпеня 2023 года ва ўзросце 57 гадоў у рэанімацыі пасля таго, як быў тэрмінова дастаўлены з гарадзенскай турмы ў бальніцу. Паводле блізкіх, у мастака ўзнікла язва, аднак неабходная медыцынская дапамога была аказаная занадта позна. Яшчэ ў канцы 80-х гадоў Алесь Пушкін удзельнічаў у дзейнасці таварыства Талака, дапамагаў добраўпарадкаваць урочышча Курапаты, папулярызаваў беларускую мову і гістарычную памяць. Аднак вядомы ва ўсёй Беларусі стаў пасля сваёй знакамітай мастацка-палітычнай акцыі. У дзень, калі паводле Канстытуцыі 1994 года заканчваўся першы пяцігадовы прэзідэнцкі тэрмін Лукашэнкі, мастак прывёз да адміністрацыі прэзідэнта тачку з гноем, партрэтам Лукашэнкі і шыльдай за плённую пяцігадовую працу. Пасля ён уткнуў у партрэт вілы, акцыя атрымала назву «Гной для прэзідэнта» і стала адной з самых вядомых акцый беларускага мастацкага пратэсту. За гэту акцыю Алеся Пушкіна затрымалі і аддалі пад суд. Яму далі 2 гады пазбаўлення волі умоўна. У калонію не трапіў, аднак некалькі гадоў знаходзіўся пад кантролем уладаў. Гэта стала першым гучным палітычным пераследам мастака. Алесь Пушкін быў не толькі мастаком, але і прафесійным манументалістам і рэстаўратарам. Ён удзельнічаў у аднаўленні роспісаў архікафедральнага касцёла ў Магілёве, працаваў у касцёле ў Вішневе, распісаў царкву святога Мікалая ў Бабры, а таксама займаўся рэстаўрацыяй палаца Булгакаў у Жылічах. Адной з самых вядомых ягоных манументальных прац стаў роспіс «Страшны суд» у царкве ў Бабры. Сярод асуджаных на пекла мастак намаляваў постаць, у рысах якой сучаснікі пазналі Александра Лукашэнку. У 2015-16 годах Алесь Пушкін наведаў усход Украіны, дзе ішла антытэрарыстычная аперацыя. Ён удзельнічаў у мастацкім пленэры ў прыфрантавой зоне, стварыў серыю прац, прысвечаных Донбасу, у тым ліку выявы разбураных вёсак, храмаў і мірнага жыцця на вайне. Сярод яго вядомых работ гэтага перыяду партрэт беларускага добраахвотніка Алеся Чаркашына, які загінуў, абараняючы Украіну. Гэта былі навіны тыдня на радыё Рацыя. Стаўце падабайкі і падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы!